Занесці, пастухам сказаў: Бог нарадзіўся, людзям радасць даў. Чым хутчэй усе выбягайце і ў Бэтлеем спяшайце, Збаўцу прывітаць. У стайні дзіцятка ў жолабе ляжыць, і нова зорка ў небе зіхаціць. Бога шчыра шанавалі і, вітаючы, спявалі з радасцю яны. Вітай жа, Збаўца, мы Цябе ўвесь час з верай чакалі, бо ўратуеш нас. Каралі, прарокі, людзі марылі аб гэтым цудзе, нам з'явіўся Ты. І мы чакаем нашага Хрыста. Верым на заклік, прыйдзе святара, і галовы ўсе схіляем, верым, што мы Бога маем, небе з алтара. І галовы ўсе схіляем, верым, што мы Бога маем, небе з алтара. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца і еднасць Духа Святога няхай будуць з вамі ўсімі. І з духам тваім. Малюся за парафіян, для жывых прашу Божага благаслаўлення на вяртанне да Пана Бога. Здароўя душы і цела, а для памерлых радасці жыцця вечнага ў Валадарстве Нябесным. Перапросім за ўсе нашы грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне адзінародны, Езу Хрысце, Які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Божа, Ты даў нам святую сям'ю як прыклад. Учыні, просім, каб мы, злучаныя ўзаемнай любоўю, наследавалі яе цноту ў нашых сем'ях і праз гэта дасягнулі вечнай радасці ў Тваім нябесным доме. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Мудрасці Сіраха. Пан узвысіў айца перад дзецьмі, і маці даў уладу над сынамі. Хто шануе айца, той чыніць уміласціўленне за грахі, а хто шануе маці сваю, той быццам скарбы збірае. Хто шануе айца, той будзе цешыцца дзецьмі, і ў дзень малітвы сваёй будзе пачуты. Хто шануе айца, будзе доўга жыць, а хто паслухмяны Пану, той будзе пацехай для маці сваёй. Дзіця, падтрымлівай айца свайго ў старасці, і не засмучай яго ў жыцці ягоным, калі нават пакіне яго розум. Будзь паблажлівым і пагарджай ім, будучы ў паўнаце сваёй сілы. Бо міласэрнасць да айца не будзе забыта, будзе выкупленнем за грахі твае. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Шчаслівы кожны, хто баіцца Пана. Шчаслівы кожны, хто баіцца Пана. Шчаслівы кожны, хто баіцца Пана, хто ходзіць ягонымі шляхамі. Плён працы рук сваіх будзеш спажываць, будзеш шчаслівы, і добра табе будзе. Шчаслівы кожны, хто баіцца Пана. Жонка твая, як ураджайная вінаградная лаза, у сценах дому твайго. Сыны твае, як аліўкавыя парасткі, вакол стала твайго. Шчаслівы кожны, хто баіцца Пана. Вось так будзе благаслаўлёны чалавек, які баіцца Пана. Няхай благаславіць цябе Пан Сыёну. Убачыш дабрабыт Ерузалема ва ўсе дні жыцця свайго. Шчаслівы кожны, хто баіцца Пана. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Каласянам. Браты, апраніцеся ж, як выбранцы Божыя, святыя і ўмілаваныя, у шчырую міласэрнасць, дабрыню, пакору, лагоднасць, доўгацярплівасць, церпячы адно аднаго і даруючы сабе ўзаемна, калі хто на каго мае крыўду. Як Пан дараваў вам, так і вы. А понад усім гэтым апраніцеся ў любоў, якая ёсць повяззю дасканаласці. І няхай валадарыць у сэрцах вашых спакой Хрыстовы, да якога вы пакліканыя ў адным целе. І будзьце ўдзячнымі. Слова Хрыста няхай жыве ў вас ва ўсёй паўнаце. З усёй мудрасцю навучайце і настаўляйце адно аднаго псальмамі, гімнамі і духоўнымі песнямі, з удзячнасцю спяваючы ў сэрцах вашых Богу. І ўсё, што б вы ні рабілі словам ці ўчынкам, усё рабіце ў імя Пана Езуса, дзякуючы праз Яго Богу Айцу. Жонкі, падпарадкоўвайцеся мужам вашым, як належыць у Пану. Мужы, кахайце жонак і не будзьце суровымі да іх. Дзеці, будзьце паслухмянымі бацькам вашым ва ўсім, бо гэта падабаецца Пану. Айцы, не раздражняйце дзяцей вашых, каб яны не падалі духам. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Няхай валадарыць у сэрцах вашых спакой Хрыстовы. Слова Хрыста няхай жыве ў вас ва ўсёй паўнаце. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. Калі мудрацы адышлі, вось анёл Пана з'явіўся Юзафу ў сне і сказаў: «Устань, вазьмі дзіця і маці яго і ўцякай у Егіпет. І будзь там, пакуль не скажу табе, бо Ірад будзе шукаць дзіця, каб загубіць яго». Ён устаў, узяў дзіця і маці яго ноччу і пайшоў у Егіпет. І быў там да смерці Ірада. Так збылося сказанае Панам праз прарока: «З Егіпту паклікаў я сына майго». А калі Ірад памёр, вось анёл Пана з'явіўся ў сне Юзафу у Егіпце і сказаў: «Устань, вазьмі дзіця і маці яго, ды ідзі ў зямлю Ізраэля, бо памерлі тыя, хто хацеў забіць дзіця». Ён устаў, узяў дзіця і маці ягонае і пайшоў у зямлю Ізраэля. Але пачуўшы, што у Юдэі валадарыць Архелей замест бацькі свайго Ірада, пабаяўся ісці туды і, атрымаўшы ў сне наказ, пайшоў у Галілею, у зямлю. Прыйшоўшы, пасяліўся ў горадзе, які называецца Назарат, каб збылося сказанае прарокам, што ён будзе названы Назаранінам. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Маем добры прыклад адносінаў святога Юзафа з анёлам, які ўмее слухаць голасу. А што патрэбна, каб пачуць кагосьці? Трэба на пачатак, які сёння прачытаў у малітве ў гадзіне чытання у правяры, што на пачатак чалавек павінен выцішыць сваё сэрца внутро. Не толькі што ў сучасным свеце вушы заткнуць, а можна заткнуць, але думак будзе тысячу. Але каб гэтае сэрца яго выцішыць і зразумець альбо папробаваць пачуць тое, што гавораць іншыя. Што гавораць іншыя. Мы маем гэтыя адносіны Юзафа і анёла, які, як памятаем, распачынаецца ўжо пры звеставанні Мацеры Божай. Тады, калі Марыя зачала, Юзаф пастанавіў, калі даведаўся, аддаліць жонку сваю. Але калі гэта пастанавіў, анёл Пана з'яўляецца яму во сне і гаворыць: «Не бойся, тое, што зачалося, ёсць ад Духа Святога», і так далее, і так далее. Гэта мы вельмі добра ведаем. Пра гэта мы ўжо размаўлялі. Сёння мы чуем, што калі гэтае дзіця нарадзілася, і ўжо мудрацы адведалі Марыю, Юзафа і дзіця Езус, таксама анёл з'яўляецца ўва сне і гаворыць гэтыя словы, якія сёння гучаць некалькі разоў: «Устань, вазьмі дзіця і маці яго і уцякай у Егіпет». Устань. То першая рэч, якую чалавек павінен учыніць, каб штосьці зрабіць. Гэта першая рэч. Бо калі мы будзем сядзець і размаўляць, раздумаць, крытыкаваць, то мы нічога не зробім. Але першай часе трэба паўстаць, адарвацца ад свайго месца, адарвацца ад таго, што дзесьці мяне прыцягвае з гэтага свету. Паглядзім, што Юзаф быў падданы вялікай спакусе. Бо пра гэты Егіпет мы будзем чытаць неаднакротна ў Святым Пісанні. Памятаем, пачнецца гэты Егіпет уже з Абрахамам. Абрахам будзе иметь жонку, прыйдзе бяда, эта жонка будзе вельмі прыгожая, і калі прыйдзе бяда і нищета, Абрахам будзе уцякаць в Егіпет. І ў Егіпце, калі прыйдзе, скажа жонцы: «Ведаеш, я не буду прызнавацца, што моя жонка. Бо ты такая прыгожая, калі даведаюцца, што я твой муж, меня забьют, каб тебе забрать». Ну і ідзе, жыве у фараона жонка, і фараон у пэўным моманце даведаецца, што это жонка Абрахама. А фараон, значит, боится Бога, сапраўднага Бога. Возьме Абрахама, скажет, что не обманываешь. Дасць Абрахаму яшчэ грошай, заплаціць. Ты за этой жонкой уцякаеш сюда. Ты мне только не патрэбны. Маем сёння ізноў Егіпет. З чым ён з'яўляецца? Егіпет — это гэты сучасны свет, які нам прапануе шмат. І вы туда пакліканы. І паглядзіце, што ў гэтым сучасным свеце, у гэтай дабраце, якая там ёсць у золаце, у дабрабыту, Юзаф не губляецца. Однако далей слухае голасу Бога. Хтось бы сказаў: «Всё, я прыйшоў, Бог мне сюда паклікаў, я туды прасялюся, буду жыць у гэтым дабраце, буду фараонам амаль, все будут мне служить, даражусь здабытку». Мог бы гэта ўчыніць. Але, однако, Юзаф ведае, што гэтая зямля, яна толькі сёння ёсць, а завтра она праміне. Што жывем для чагосьці большага. Таму Юзаф шукае ў сваім сэрцы яшчэ голасу. І калі гэтая бяда, Ірад памірае, ну, тады Юзаф чуе ізноў голас Божы. Бо калі яго не хацеў паслухаць, то не пачуў. Але, аднака, шукае. І гэты голас, чылі гэты голас вырывае Юзафа з гэтых добра. Мы ў сучасным свеце таксама спакушаныя рознымі дабрабытамі. Паглядзіце, што нам так лёгка да чагосьці добрага прывыкнуць, а потом вярнуцца да чагосьці, што было калісьці. Цяжкага, дрэннага, такого цяжкага, можа, жыцця. Можа, дзесь там уже няма такіх рарытасаў жыцця, да якога мы уже прывыклі. Но цяжка нам вяртацца. Цяжка з дабрабыту вярнуцца да трохі такой нищеты у жыцці. Вельмі цяжка. Юзаф, однако, вяртаецца. Бо ведае, што голас яго кліча. І калі ідзе за гэтым голасам, то гэты голас неаднакротна Юзафа ратуе, паказваючы, які ёсць цэль кожнага з нас. Сёння перажываем урачыстасць святой сям'і, але таксама углядаючыся на Марыю, Юзафа і Езуса, шукаем перспектывы, узору. Бо кожны патрабуе якісьці ўзор, якісьці знак, які мы павінны дайсці і зразумець, ці у святой сям'і было ўсё так вельмі прыгожа і роўна. Святы Карло Акутыс пэўнага разу спадарожнічаў, пра якога святого мы ведаем, у верасні кананізавалі, пэўнага разу спадарожнічаў сваёй мамаю у Хішпаніі. І калі быў у гэтай Хішпаніі, затрымаліся перад базылікай святой сям'і. Гэту базыліку пабудаваў Гаўдій. І гэты Гаўдій назваў эту базыліку святой сям'і. Чаму? Тады Акутыс назваўся да сваіх бацькоў і гаворыць: «Мама, я ведаю, чаму названа гэта базыліка святой сям'і. Таму што, — гаворыць, — я недавно прачытаў словы, якія былі сказаныя святой Луцыі ў Фаціме. Гэтыя словы святой Луцыі ў Фаціме гучаць так, як што сёння актуальнае. Прыйдуць часы, калі барацьба паміж каралеўствам Хрыста а шатана, д'ябла, будзе абапірацца і датычыць сужэнства, сям'і. Тыя, хто будзе бараніць сям'ю, будуць падданыя вялікай прубе, цярпення і пераследу. Але не бойцеся, — гаворыць тады Марыя святой Луцыі, бо Марыя ўжо перадалела сатану. Не бойцеся, бо Марыя ўжо перадалела сатану». Як жа вельмі важныя словы ў сучасным свеце, якія, як паглядзім, сапраўды ёсць націск вялікі на сям'ю, каб яе угробіць, каб яе разваліць, каб яе разарваць, каб заатакаваць тое, што наймацнейшае у чалавека. Паглядзіце, калі распачынаецца нібыць якая вайна в людском панстве, государстве, то атакуюць якія рэчы? Тыя, што найважнейшае для государства. Стратэгічныя якісь фабрыкі, якія будуць прадукаваць оружие, там якісь другія фабрыкі, якія прадукуюць, можа, напрыклад, энергію, тыя, што как бы спаралізаваць город, спаралізаваць страну, каб яна не магла бараніцца, каб яна не магла прадукаваць, каб яна не магла, была залежная ад чагосьці. А можна сказаць, абрэзаць ёй рукі і ногі. Таксама і д'ябал, ён не будзе атакаваць тое, што ў сучасным свеце мы маем такое добрае. Бо ён ведае, што гэтае добро, якое мы дзесьці ў сучасным свеце маем, яно ўжо нас дзесьці адцельвае ад Пана Бога. І гэтага нам не забярэ дабрабыту. Не. Навошта? Ён будзе забіраць тое, што важнае для душы, для духа, для нармальнасці быць чалавекам. Будзе на розныя спосабы пробаваць нас перабароць. Ёсць у апавяданні малы княжа, малы ксёнжа, ёсць такое дерево, баобах. Не знаете, что-нибудь видел такое дерево баобах? Прыгожае дерево, пока оно маленькое, оно хорошее, а оно корни запускает великие. Калі вырасце, уже его не дастся выкручивать. Оно великие широкие корни. Калі оно запускает корни, то все, что возле этих корней, оно все разваливает. Такие мощные корни. Да чего я говорю? Бо часамі ў нашым жыцці ёсць такое дерево баобах. Розныя справы, якія дзесьці сёння яны нам як бы яшчэ не развальваюць сям'ю, не развальваюць якогосьці выхавання, але ў пэўным моманце, як мы дазволім, так яны вырастуць і запусцяць корні. Напрыклад, такі телефон мобільны. Для дзіцяці, которое маленькое, яно пока не лічыць таким маленьким деревом Бога. Можна даць дзіцяці, но гэтым будзе гуляцца. Але ў пэўным моманце пападзе ў зависимости з гэтага телефона, не зможа каб не адарвацца. Альбо такія бацькі, якія выхоўваюць дзіця, і гэта дзіця вяртаецца са школы, напрыклад, і яно хоча распавесці бацькам, што было ў школе. А бацькі, замест таго, каб слухаць, яшчэ дастаюць телефон, там что-то яшчэ праверыць інфармацыю, ці там расказваць. Дзіця такое бачыць, што бацькі не інтарэсуюцца гэтым. І ў пэўным моманце замыкаецца на бацькоў, перастае апавядаць у сваім жыцці. А потом, калі прыйдуць якісь цяжкасці, то таксама не будзе пытаць, бо паглядзіць, што бацькі і так не інтарэсуюцца. Не знаю, кого будзе шукаць гэтыя выйсці з гэтых праблем у розных другіх сітуацыях. Некаторыя попадаюць потом в якісь зависимости, в якісь дрэнныя суполкі и так далее, и так далее. И такі способ точыцца жыццё, што мы задаем пытанне, а як, где ошибка? Ну, яна была тут, сказал, маленьким в этом дереве, баобаха. Але уже корни запустила, уже цяжка вырваць. Бо гэта ўсё будзе развалено. Есть такі анекдотик, ну, не анекдотик, что до одного батька пришел сын и говорит: «Папа, папа, сколько ты зарабляешь за одну годину?» «5 рублев». Пошел сынок, разбил шкатулку, достал 5 рублей: «Папа, держи. Пойдем, может, сегодня куда-нибудь съедим, может, что-нибудь разом посидим, размаўляем». Нібы такі анекдотик, але сапраўдная гісторыя, можа, яна напісана, напэўна, жыццём якімсьці. Напэўна, якімсьці жыццём напісана. Бо сапраўды, гэтыя дзеці, не заўжды чалавек, кожны чалавек патрабуе, каб мы заўважалі. Паглядзіце, што мы самі сябе, мы хочам, каб нас адзін аднаго заўважалі. Мы часамі, прабачце, ласка, малюем ногти, робім якісь прически, переоденемся прыгожа, каб хтосьці на нас звярнуў увагу. Бо нам не хватае гэтай, як бы, такой любові сучаснага свету, каб на нас хтосьці звярнуў увагу. Мы пакліканыя ў нашым жыцці, каб сапраўды быць кімсьці, штосьці шукаць. У аднаго з сужэнств, якое пражыла 60 гадоў, калісьці запыталі: «Скажите, як это вам удалося 60 гадоў сумеснага жыцця? У вас што, не было ніякіх крызісаў, ніякіх цяжкасцяў, праблем?» «Ой, было іх, — гаворыць. Шмат іх было, і вельмі шмат. Та як вы іх пераадолелі? Тут не можам зразумець. А мы старое пакаленне. Ведаеце, у старым пакаленні, калі што-нибудь псавалася, то рамантавалі. А ў сучасным пакаленні што-то псуецца, выкідаем, купляем новае. Вот гэта таксама наше жыццё. Кансумпцыя жыцця. Сапраўды, хтосьці свет нас вучыць кансумпцыі, і гэта кансумпцыя, она перакладаецца потом на жыццё, каб гэта ўсё якісьці спосаб. Што не, то лепей оставить и выкинуть. Не рамантаваць. Паглядзіце, што калі будзем что-нибудь зламаецца деревянное, калі возьмем клей, нормальный клей, и склеим его, оно уже в этом месте не сломится. Только в другим, чему бы только зацвердило, выломится уже в другим наступным месте. А это место не тронет. Это и есть для жыцця, бо калі прыходзіць какие-то крызіс, то он хочет как что-то зламаць, как мы на новом могли стать в каком-то месте, уже узмацніць теперь. Бо калісьці, каб это не покрушилося, не съели якісь червячки, и это не рассыпалось, а лепей теперь. У гэтым момант. У гэты момант, пока яшчэ ёсць магчымасць гэта парамантаваць. І часамі гавораць, у нашым жыцці тая пара гаворыць, і было, всё было поломано, але всё посклеивали. Всё посклеивали. Но каждый кризис, гаворыць, прыходзіць не для того, каб меня забіць, але каб меня узмоцніць. Сапраўды, адзін з кардыналаў калісьці напісаў, як я быў на Віцяці, такую кніжку: «Кожны крызіс, які прыходзіў да мяне, я яго пераадольваў. Чаму? Бо ведаў, што ён мне патрэбны, каб потомака пераадолець яшчэ больше. А калі я буду уцякаць, то пэўным моманце я і ад жыцця вот этого уцяку». Просім затым, браты і сёстры, каб і мы ў нашым жыцці умелі адзін аднаго шанаваць. І, можа, умелі знайсці час адзін для аднаго, каб заўважыць, але таксама падзяліцца сваім опытам жыцця. Амэн. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага Адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі і апостальскі Касцёл, вызнаю адзін і хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Цяпер адбудзецца аднаўленне студэнцкіх абяцанняў. Будзь ласка, знайдзіце адзін аднаго у святыні, калі хто жадае. Будзем склейваць зламаныя рэчы клеем, который называется Иисус Христос. Дарагія сужанкі, пры заключэнні сужэнства вы злучыліся адно з адным у Хрысце на ўсё жыццё, абяцалі любіць і шанаваць адно аднаго да канца жыцця. Цяпер, калі ласка, падайце адно аднаму правую руку, паглядзіце сабе глыбока ў вочы і выкажце перад абліччам Бога і Касцёла сваю гатоўнасць аднавіць сужэнскія абяцанні. Таму пытаюся у кожнага з вас, ці хочаце вы яшчэ больш дасканала любіць адно аднаго, наследуючы любоў Хрыста, які аддаў за вас жыццё? Ці хочаце вы шанаваць адно аднаго яшчэ больш у жыцці у дасканалай сужэнскай вернасці? Ці хочаце вы падтрымліваць адно аднаго ў шчасці і няшчасці, у здароўі і хваробе да канца вашага жыцця? Усемагутны Бог, ад якога паходзяць усе нашыя даброты і памкненні, няхай умацуе вашу волю і адорыць вас сваёй ласкай, каб вы заставаліся вернымі сваім сужэнскім абяцанням і былі годныя атрымаць вечнае жыццё праз Хрыста, Пана нашага. Можна пацалаваць адзін аднаго і вярнуцца на сваё месца. Разам з Езусам, Марыяй і Юзафам узнясём да Бога Айца малітвы за усе сем'і. Молімся за святы Касцёл, каб праз сваю дзейнасць ён сведчыў аб любові Езуса Хрыста да кожнага чалавека. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за каталіцкія сем'і, каб яны, наследуючы святую сям'ю, жылі ў шчырай любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за сужэнствы, каб Божай дапамогай яны ўмелі вырашыць усе складаныя пытанні. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто намерены стварыць сям'ю, каб яны добра падрыхтаваліся да гэтага адказнага кроку ў сваім жыцці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, прысутных на гэтай святой імшы, каб гэты святочны час яшчэ больш паяднаў нас з Богам і нашымі бліжнімі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Магутны Божа, прымі ласкава ўсе просьбы і ўчыні, каб нашыя сем'і жылі ў тым самым духу, які напаўняў святую сям'ю праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. 177. Тихая ночь, дивная ночь, свет молчит, моцна спит, почуває святая сям'я, Маці ў яслях туляецца, і сыночак малы, спі, сыночак малы. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Божа наш Ойча, складаючы Табе гэтую ахвяру ўміласціўлення, пакорна Цябе просім, каб праз заступніцтва Багародзіцы Панны і святога Юзафа Ты адарыў нашыя сем'і Тваёй ласкай і супакоем праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім мы да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны, вечны Божа, бо праз таямніцу ўцелаўлёнага Слова заззяла для вачэй нашай душы новае святло Тваёй хвалы, каб мы, пазнаючы Бога ў бачнай постаці, былі ўзнесеныя да любові нябачных рэчаў. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе. Разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захада складаў імені Твайму чыстую ахвяру, таму ў еднасці з усім Касцёлам у найсвяцейшы дзень, калі благаслаўлёная Марыя у непарушным дзявоцтве нарадзіла свету Збаўца, праз яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры, абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшасце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным Целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пільгрымуе на зямлі, са слугой Тваім, папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Сын Божы стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі. Таму поўныя ўдзячнасці смелаемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. 148. Зямля і неба радасна спяваюць. Анёлы свету, дзіва абвяшчаюць. Хрыстос радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы славяць, судна спяваюць, пастушкі іграюць, голасом вітаюць, у дзіцяці Бога знаюць. Сёння ў Бэтлеем, дзіўная навіна. Прачыста Панна нарадзіла Сына. Хрыстос радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы славяць, судна спяваюць, пастушкі іграюць, голасом вітаюць, у дзіцяці Бога знаюць. Марыя Панна, дзіцятка пястуе, і цар Юзаф, Езуса гадуе. Хрыстос радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы славяць, судна спяваюць, пастушкі іграюць, голасом вітаюць, у дзіцяці Бога знаюць. І каралі тры з усходу прыбылі, Богу дзіцяці ахвяры злажылі. Хрыстос радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы славяць, судна спяваюць, пастушкі іграюць, голасом вітаюць, у дзіцяці Бога. Бліснула сонца, сонца праўды вечнай. Надзея грэшных, шчаслівасці вечнай. Хрыстус радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы славяць, цудна спяваюць, пастушкі граюць, Бога вітаюць, у дзіцяці Бога знаюць. Прыходзьце кожны, прывітаць Езуса. З чыстай душою выслаўляць Хрыстуса. Хрыстус радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы славяць, цудна спяваюць, пастушкі граюць, Бога вітаюць, у дзіцяці Бога знаюць. Будзь жа вітаны і праслаўлены, міласэрны Божа. Праз Тваю волю гора, нядоля, хай жа нас не зможа. Хрыстус радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы славяць, цудна спяваюць, пастушкі граюць, Бога вітаюць, у дзіцяці Бога знаюць. 164. Як прыбеглі пастушкі ў Бэтлеем, заспявалі песню, што і мы пяём. Слава на вышынях і спакой на зямлі. Слава на вышынях і спакой на зямлі. І з пакорай кланяліся ўсе яму, аддалі пашану Богу нашаму. Слава на вышынях і спакой на зямлі. Слава на вышынях і спакой на зямлі. Амэн. Молімся. Міласэрны Ойча, Ты ўмацаваў нас нябесным сакрамантам. Учыні, просім, каб мы, верна наследуючы прыклад святой сям'і, і пасля клопатаў гэтага веку разам з ёю удзельнічалі ў радасці вечнай праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Аб'явы. 31 снежня у сераду у 19:00 святая імша, а пасля святой імшы набажэнства на заканчэнне году. У гэты дзень можна атрымаць поўны адпуст за прачытанне гімну «Цябе, Бога, праслаўляем», як падзяку Пану Богу за атрыманыя ласкі ў мінулым годзе. 1 студзеня ў чацверг урачыстасць Багародзіцы Марыі. Святыя імшы, першая ў 00:00 на распачацце новага году, затым у 12, у 15 і ў 19. Czyli у 9 раніцы і ў 10:30 святой імшы няма, бо, як традыцыя паказвае, ніхто на яе не прыходзіць. У гэты дзень можна атрымаць поўны адпуст за прачытанне гімну «О Стварыцель Дух прыйдзі». Кожны мае абавязак быць на святой імшы ў гэты дзень, 1 студзеня. 2 студзеня ў пятніцу ўспамін святого Базылія Григорія Назіянскага, біскупа і доктара касцёла. Святая імша ў гэтую пятніцу адбудзецца толькі ў 8 гадзін раніцы. Але таксама ў гэтую пятніцу можна спажываць мясныя стравы, есть дыспенса, але трэба маліцца ў інтэнцыі святого Айца якой-нибудь малітваю. 3 студзеня ў суботу ўспамін Найсвяцейшага імя Езуса. На гэтым тыдні прыпадае першы чацверг месяца, дзень малітваў аб новых пакліканнях, за службу святарскай, законнай, місійнай, пятніца да сэрца Езуса, субота да беззаганнага сэрца Марыі. Можна запісвацца на калядныя адведзіны, гэта перадусім малітва і благаслаўленне сем'яў, асвячэнне дамоў, кватэраў, а таксама магчымасць размовы са святаром. Падчас адведзін стол павінен быць засланы белым абрусом, на ім крыж, свечка, Біблія, асвечана вада. Запісвацца можна ў закрыстыі або праз тэлефон. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адарацыя Пана Езуса ў Найсвяцейшым Сакраманце ад 14 до 19, апрача пятніцы і суботы, калі адарацыі не будзе. Дзякую ўсім, хто прычыніўся да прыгатавання кірмаша ў нашай парафіі. Даходы з гэтага кірмаша вынеслі 697 рублёў. Дзякую ўсім, хто таксама пакупаў і складаў гэтыя ахвяры. Дзякуем за ахвяраванне на будову святыні, супольную індывідуальную малітву, спеў, аправу літургічную, прыбіранне капліцы, а таксама тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілей, хто чакае на радзіў дзяцей, за Льва, яго бацькоў, хросных з нагоды хросту. За дабрадзеяў ахвярадаўцаў нашай парафіі, таксама абновы дабрадзея будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці і за нас, кожнага, даручаючы паасобку апецы Маці Божай, Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Добра, што вы прыходзіце, хто вы ёсць на гэтай нядзелі, і зноў выпадае 2 нядзелі, так што трэба будзе зноў прыйсці да мяне. Але я рады не таму, што мне трэба 5-4 імшы адправіць, а таму, што вы прыходзіце да мяне ў госці тут. Я заўжды прыгатоўлюся, не турбуйцеся. З сабой есці нічога браць не трэба. Якісьці спосаб адсвяткуем імшу і вернецеся да хаты. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаслаўляе Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. 178. Радостная вестка в городе Иудейским, радуйся, земля, возрадуйся, Сын Божий народился. Были в тую пору пастушки на.